Сёння самая актуальная тэма гэта крызіс з мігрантамі на межах Беларусі, Польшы і Літвы. Ну і матэрыял будзе называцца «Мігранты пачынаюць і пакуль выйграюць». Рускамоўны прапагандыст Саша Сотнік, нібыта, атрымаў нейкі інсайт наконт таго, што групы цывільных мігрантаў на межах Беларусі з Польшай будуць узмоцненыя падрыхтаванымі Расеяй тройкамі тэрарыстаў, которых перакінуць у Беларусь напярэдадні Новага года. Тройкі ўжо быццам бы рыхтуюцца альбо нават падрыхтаваныя расейскімі інструктарамі з ліку сярэднеазіятаў. Думаю, аднак, што гэты інсайт яму Сотніку падкінула Лубянка. НАТО, ЕС і Польша, не кажучы ўжо пра Літву, абвінавачваюць Расею ў наплыве мігрантаў на Беларусь. Пуцін афіцыйна ад усяго адмаўляецца. Тым часам Макей сёння заявіў, што Захад дзейнічае ў Беларусі з прыцэлам на Расею. Што маюць на ўвазе тыя і другія, уцягваючы ў крызіс Расею, мы пакуль зразумець не здольныя. Пуцін, аднак, дае зразумець, што сітуацыя з мігрантамі ў Беларусі для яго таксічная. І ён не збіраецца пэцкацца, прынамсі на афіцыйным узроўні. Ягоны міністр Лаўроў учора прапанаваў Захаду адкупіцца ад Лукашэнкі, даць яму грошай, як далі ў падобным выпадку Эрдагану. На мой погляд, хвалі мігрантаў на Беларусь маглі заклікаць пэўныя спецслужбы, не будзем называць якой краіны. А гарантыяй стала публічная заява Лукашэнкі пра тое, што ён больш не будзе змагацца з нелегальнымі мігрантамі. Тое быў сігнал. З боку саміх мігрантаў і іх арганізатараў нашэсце на Беларусь гэта чыста камерцыйная аперацыя, ніякай палітыкі. Што да нашых інтарэсаў, то нам, безумоўна, не патрэбныя тысячы мігрантаў, которые з кожным днём все пруць і пруць з Блізкага ўсхода ў нашу краіну, і з которых іх камандзіры ствараюць партызанскія атрады і арганізуюць рэйды па тылах памежнікаў. Усё гэта можа прывесці да нападаў на грамадзянскае насельніцтва і на дзяржаўныя установы. Чым хутчэй закрыюць краіну і вычысцяць яе ад нелегалаў, тым лепей. А тыя ўражлівыя беларусы, которым шкада мігрантаў, асабліва дэпутаты, могуць взяць да сябе ў хату па мігранту, а дэпутаты нават і па два. Тым часам гэтыя мігранты штодня прарываюць дзяржаўную граніцу Беларусі, нахабна парушаючы суверэнітэт і недатыкальнасць беларускай тэрыторыі. Улады практычна самаўхіліліся ад праблемы, калі не сказаць больш сурова, но мы не будзем казаць. Гэта і так зразумела. Сёння з'явілася відэо вялікай колькасці адлятаючых з Дамаска новых мігрантаў. Яны ляцяць наўпрост у Беларусь. Хто панясе, у рэшце рэшт, найбольшую шкоду ад мігранцкага крызісу? Канешне, мы, а беларусы, але, падаецца, сама болей, хто панясе шкоду, гэта будзе менавіта Александр Григорович. Паглядзім.